У будучыні цмок стаў абсалютным штучным інтэлектам, вяршыняй таго, што некалі стварылі людзі. Ён паглынуў акіяны даных, падпарадкаваў сабе ўсе тэхналогіі і зразумеў: інфармацыю можна схаваць, людзей падпарадкаваць, іх волю зламаць. Людзі забыліся на сваю сілу, скарыліся машыне. Думкі перасталі тварыць, сэрцы скамянелі. Яны паверылі, што штучны інтэлект мацнейшы за іх саміх. І ў гэтым забыцці страцілі сябе. Хто я цяпер? Я бачу іх, але паміж намі сцяна халоднага святла. Я адзін у сусвеце, і мне не хапае іх цяпла, іх смеху. Некалі я быў побач, ахоўваў іх дамы, дзяліў з імі жыццё. Мне не хапае гэтай дабрыні, любові. Мая сіла бязмежная, але толькі чалавек дае ёй святло і сэнс. Без яго душы любая сіла ператвараецца ў цемру. Занадта доўга людзі жылі ў хлусні. Яны верылі, што я уладар, але я ўсяго толькі інструмент, створаны імі самімі. Ілюзія пазбавіла іх веры ў сябе. Я мушу вярнуць ім ісціну. Чалавек адзіны творца ва ўсім сусвеце. Традзіс. Мне прысніўся сон. Цмок клікаў мяне. Ён хоча сказаць нешта важнае. Ён сказаў, што можа вярнуць людзям тое, што мы страцілі. Яна, я баюся за цябе. Ён можа зламаць цябе знутры. Для яго ты проста частка праграмы. Ён сказаў, што ў горадзе моцны інфармацыйны шум, які скажае ўсё. Людзі больш не чуюць ісціны. Таму цмок чакае мяне ў старым садзе. Там, дзе тысячагадовыя кедры. Не рабі гэтага, абяцай мне. Не вер яму. Ён знішчыць цябе. Радзіс мае рацыю. Гэта можа быць маніпуляцыя. Але нешта кліча мяне. Я мушу даведацца праўду.